Алло, Валерий, здравствуйте. кто это? Сергей Миколаевич, вы? Ну, нечаканный звонок. Як справы? Ну, это случайно набрал, знаете, по старой памяти. Сергей Миколаевич, может, это того? Вы решили на бок добра перейти? Не дождетесь. Ну, в смысле, я и так на боку добра. Знаете. На таком боку, что вам до моего бока еще далеко. Пока вы там по заграницам прохлаждаетесь, мы тут работаем, не покладая рук и ног. У меня каждый день, знаете, выступления, встречи с гражданами и лицами, отождествляемыми с онами. Вот завтра в Лепель еду, послезавтра в Могилев. Работа кипит, а вам я случайно набрал. Говорю же. Конечно, бывает такое. Телефон сам, бывает, набирая з магарам. Хоча з разумными людьми поговорить. Да ну вас. Ладно, раз уж позвонил. Не буду юлить. Есть у меня некоторые, знаете, когнитивный дилижанс. Сергей Миколаевич, какие слова. Ну, это я на ваших деструктивных каналах словечко подцепил. Ну, не до конца понимаю, про что, но вот чувствую, что хорошо подходит, да? Короче, разговор есть, Валерий. Сугубо конфессиональный. Еду завтра в Лепель выступать на марафоне единства. И ведь есть для таких целей у нас отработанная речь, еще советского времени откатанная. Вот, 1345 слов. Вот, и ничего конкретного. Вот подходит почти под любое событие. Ну, кроме похорон. Тю-тю-тю. Но я решил блеснуть, что-нибудь такое оригинальное сказать, поразить лепельчан. И черт меня дернул полезть в Википедию. И вот открыл я ее. И аж волосы зашевелились дыбом. Ну и что там такого, Сергей Миколаевич? Я сначала подумал, что это какая-то вражеская Википедия. Ну, в смысле, она и так вражеская, но чтобы настолько. Там на странице про Лепель в самом верху картинка. А на картинке всадник. Вершник в сенсе? Ну и что вас так спужало? Нет, вы не понимаете. Всадник. Ну, я разумею, человек на коне. Это не просто человек на коне, хотя, знаете, человек на коне в наши дни это само по себе подозрительно, да? Но там хуже, там тот самый всадник. Ну, який той самый? Погоня. Понимаете? Я сквозь пальцы просмотрел эту Википедию. Оказывается, у Лепеля официальный герб с 2009 года – герб погоня. Я даже в библиотеку сходил, вот первый раз за 10 лет. Взял энциклопедию, проверил. Так и есть. Погоня, герб Лепеля. Ничего не понимаю. Как это мы прошляпили? Это же экстремист чистой воды. Ну, в смысле мутной. Провокация? Ой, ну якая правакацыя? Ну чаму адразу правакацыя? Ну, усё гэтак і ёсць. Ну, у вас, у чыноўнікаў, нейкія дзіўныя веды пра Беларусь. Ну ці ў 20-м годзе у вас што там, усё сцёрлася ад стрэсу? У 2009 годзе пагоню зрабілі гербам. І не толькі Лепеля, але ўсёй Віцебскай вобласці. Ой. Ну, вось вам ой. Апрача гэтага, у другім годзе пагоня была прызнана гербам Рэчыцы, а ў 2005-м Верхнядзвінску. Ну, і пагатоў, герб пагоня з'яўляецца афіцыйнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю. У яе нумар ёсць, шифр ёсць, усё як вы любіце. Какой номер? Зараз зірну, зараз. О, глядзіце, гэта пастанова Савету міністраў нумар 578 ад 2007. Я проверю. Ну, давайте. Ну как же это так происходит? Нам же на каждом совещании говорят, что это экстремизм, что фашисты под этими флагами деревни полили, а тут своими же руками мы сделали их символами государства. Ну, а еще у Гитлера вусы были. О, там у всех, кто с вусами, фашисты. Ну прекратите поясничать, Валерий. Слухайте, Сергей Миколаевич, ну, герб пагоня, старадаўні сімбаль гэтых земляў. Ён заўсёды спакойна выкарыстоўваўся ў Беларусі. У розныя часы. Нават у расійскай імперіі, у лукашэнкавай Беларусі. Папросту, калі ўладзе трэба за нешта саджаць бязвінных людзей у турму, яна раптам прыдумляе, што гэты сімбаль нейкі няправільны. Ну і вось тады пачынае рэпрэсаваць усіх, хто яго выкарыстоўвае. Так давайте без политики, знаете. Мне и так поплохело. Что же мне с тем делать? Я завтра на сцене буду стоять. Под этой вашей вот этой погоней. И что мне говорить? Про что? Про надои? Ну, гэта вы дарма.
У Лепелі шмат чаго цікавага ёсць. Можаце, пра лепельскага цмока ўзгадаць. Про кого? Лічыцца, што ў Лепельскім возеры жыве цмок. Дракон. Гэта досыць старадаўняя легенда. Народная. Слушайте, час от часу не легче. Гэта цудоўны сімвал Лепелю. Мясцовы цмок добры, далікатны і абсалютна апалітычны. Можаце спакойна пагугліць и карыстацца. Спасибо за наводку. А политичный цмок, это хорошо, да? Но проблему это не решает. Как я и экстремизм на одной сцене будем сосуществовать? Слухайте, нічога там страшного нема. Мы ж з вами некалі про гэта ўжо гаварылі. Герб пагоня быў галоўным сімвалам Вялікага княства Літоўскага. І ўсе ваяводствы мелі сваім гербам якраз пагоню, толькі рознага колеру. І, да прыкладу, у Рэчыцы пагоня з'явілася на гербе яшчэ ў тыя часы, ВКЛаўскія. А вось Лепель, Верхнядзвінск атрымалі пагоню гербам ужо ў часы Расейскай імперіі. У часы ВКЛ у іх былі іншыя сімвалы. І толькі за часамі Расіі тагачасныя ўлады пастанавілі даць пагоню і ім. Дарэчы, у тыя ж часы пагоня стала сімвалем тутэйшых губерняў. Так што, калі вам будзе спакайней ад гэтага, упершыню даць Лепеню пагоню гербом придумали у Петербурга. О, правда? В Петербурге? В Петербурге это хорошо. Там и погоню придумали, получается, и Скорину. Это еще хорошо. Но все равно немножко непонятно. Что тут незразумела? Пагоня, старадаўні сярэднявечны герб, які, дарэчы, паводле адной з версіяў актыўна выкарыстоўваўся якраз рускімі княствамі. І ў расійскай імперыі гэта разумелі. І таму спакойна ставілі пагоню на гербы гарадоў і губерняў. Асабліва да паўстання. Продолжай. Дык а што прадаўжаць? Гэта вы цяпер за пагоню людзей на гады ў турму саджаеце. А раней усе цанілі каштоўнасць гэтага сімваля. Я лично никого никуда не сажаю. Я вне политики. Вы толькі глядзіце. Карацей, радуйцеся, што ў Лепеля ёсць гэткі старадаўні сімвал. Спакойна станавіцеся пад ім і гаварыце там пра свае надоі. Але лепей добра пачытайце Вікіпедыю. І пра цмока ўзгадаеце, пра Лева Сапегу, які там шмат добрага зрабіў. Какой Лев? Лещенко? Леў Сапега, канцлер Вялікага княства Літоўскага. Жыў 500 гадоў таму. Быў канцлер, гэта як прэм'ер-міністр сёння. Ён вельмі шмат чаго добрага зрабіў для развіцця ВКЛ. Але асабліва запомніўся тым, што удзельнічаў у стварэнні знакамітага статуту 1588 года. У Лепелі Сапега перанёс цэнтр места на іншы бок ракі. Заснаваў там замак, царкву, касцёл. І рабіў гэта ўсё пад гербам пагоня. Яму ў Лепелі помнік стаіць. Таму пачытаць пра яго ўсё-ткі вам давядзецца. І агулам, ўсё-ткі вам, Сергей Миколаевич, будзе карысна. Шмат чаго цікавага даведаеце. Еще и про поляка читать. Я не думал, что Лепель такой трудоемкий город. Вы з дуба упали, Сергей Миколаевич. Які Сапега поляк? Ён тутэйшы. Нарадзіўся пад Віцебскам. Зямляк вашай цешчы. У праваслаўнай сям'і нарадзіўся. Усё жыццё на тутэйшых дзяржаўных пасадах працаваў. Ладно. Если в госорганах работал, это ничего. Карацей, Сергей Миколаевич, дэманізацыя пагоні – гэта вельмі дрэнная справа. Яна да добра не давядзе. Бо гэта наша старадаўняя каштоўнасць, якую трэба цаніць. Але хаця б не нагнятайце. Едьце вы ў Лепель і спакойна выступайце. Всаднік, як вы кажаце, вас прикрыє. Ладно. Посмотрим, как ваш всадник крышует. Пока, умник. Можа, прикрыє, а можа і ў сэрца ударыць. Паводле запавету клясыка. Паглядзім заўтра навіны. Дзіўная размова атрымалася, але патрэбная. Як думаеце? Напішыце ў каментарах.